Мемарыяльная выстава «Арлен Михайлович Кашкурэвіч» да 90-годдзя з дня нараджэння храналагічна знаёміць з творамі мастака розных перыядаў ад яго дыпломнай работы да карцін 2010-х годов. Диапазон работ временной очень широкий. От самой его первой дипломной работы, которую он выставлял на всесоюзной выставке в Москве. И это серия иллюстраций книги Халдара Лакснеса «Атомная станция». Вядома, што Арлен Кашкурэвіч аформіў болей за 200 кніг айчынных і замежных аўтараў. Але не ўсе ведаюць, што ў юнацтве ён быў акрабатам, і гэта пазней дапамагло яму дакладна перадаць чалавечыя рухі ў сваіх работах. Арлен Михайлович хотел быть акробатом, хотел выступать в цирке. Он, в принципе, и выступал, у него был партнер. Арлен Михайлович работал как бы наверху, а партнер на поддержке. Вот, и они даже ездили в турне по Советскому Союзу и выступали. На рэтраспектыўнай выставе некаторыя работы з фондаў Беларускага дзяржаўнага архіва Музея літаратуры і мастацтваў прадстаўлены ўпершыню. Рэзцы для гравюр і афортныя іглы Кашкурэвіча, а таксама ляльку П'еро перадала сям'я мастака. Арлен Михайлович ассоциировал себя с Пьеро, с этим персонажем. И часто в доме даже сделали какие-то постановки с Пьеро. Своих друзей на Новый год он поздравлял открытками с изображением Пьеро и с латинскими выражениями, разными интересными высказываниями. З мемарыяльнай выставай «Арлен Кашкурэвіч» можна пазнаёміцца ў нацыянальным мастацкім да 30 жніўня.